Вітаю, шановні сябры! Представляю вам короткий дайджест інформації по ситуації з правами чалавека за студзень 2019 года. На початок года в местах пазбаўлення волі працягваў знаходзіцца палітычна зняволены Міхаіл Жэмчужны, а тым часам Генеральная прокуратура перадала крымінальную справу, узбуджаную ў дачыненні да галоўнага рэдактара інфармацыйнага портала «Тутбай» суд Заводскога района, які 12 студзеня пачне разглядаць гэтую крымінальную справу. 26 студзеня вступілі ў сілу змены закона масавых мерапрыемствах, які ўвялі ўведамляльны парадак правядзення некаторых відаў масавых мерапрыемстваў, а менавіта мітынгаў, пікетаў і сходаў у вызначаных спецыяльных месцах. Трэба сказаць, што дадзеныя змены ніякім чынам сур'ёзна не змянілі сітуацыю з рэалізацыяй свабоды мірных сходаў у Рэспубліцы Беларусь. 9 студзеня Магілёўскі абласны суд вынес першы смяротны прысуд у гэтым годзе ў дачыненні да жыхара горада Бабруйска Александра Асіповіча. Калегі прыгаварыла Асіповіча Александра Вікторовича прызнаць виновным умышленным противоправным лишэнні жизни другого человека, убийстве двух лиц, совершенных особой жестокостью. И по пунктам 1, 6, части 2 статьи 139 Уголовного кодекса Республики Беларусь назначить ему исключительную меру наказания, смертную казнь, расстрел. На протягу месяца фиксовались выпадки притягнения незалежных журналистов, фрилансеров до административной отказности за сотрудничество с замежными сродками массовой информации без аккредитации. Так само на протягу студзеня фиксовались выпадки притягнения громадян до административной отказности за небыто распаўсюд экстремистских материалов, якія большасці выпадков таковыми не з'являлись и з'являлись непропорционно обмежеванием свободы выказывания меркаванню. Таким чином, ніяких істотных зменаў ситуации с правами человека до лепшага на протягу месяца нами зафиксовано не было. Заставайтесь с нами до новых встреч. С вами был Валентин Стефанович.